Дарэчы, Евген, яшчэ адзін момант, які мы закраналі падчас нашых папярэдніх эфіраў, гэта спроба, скажем так, уплыву з расійскай прапаганды на ўнутраныя справы Беларусі. Вы тады казалі, што, маўляў, што мы будзем звяртаць, асабліва там акцэнтаваць сваю ўвагу на гэтым, ёсць адпаведныя структуры, няхай гэтым займаюцца, ім за это грошы плацяць, скажем так. Але на сёння мы бачым, што менавіта гэтыя словы, гэты зварот увагі на тое, што расійская прапаганда, там, расійская рука, там, расійскі прэтэндэнт, вот розных такіх сінонімаў даволі шмат з'явілася ў рыторыцы як дзяржаўных СМІ, так і таго ж самого Александра Рыгоровича. Вот на сёння вы нейкім чынам сваё стаўленне да гэтага пытання, да гэтай праблемы змянілі, не? Так вы зноў жа, Зміцер, гэта як і з гэтым артыкулам, усе так і хочуць сказаць за мяне тое, што я не казаў. Я не казаў, што не трэба звяртаць увагі. Я казаў, што не трэба рабіць з гэтага адну тэму і толькі пра гэта казаць, і думаючы, што усе тыя, хто прафесійна мусіць займацца гэтымі пытаннямі, ім не займаюцца. Я думаю, што той факт, што тое ж кіраўніцтва краіны сёння пра гэтыя рэчы кажа наўпрост. Тут, канешне, могуць быць розныя інтэрпрэтацыі, чаму гэта робіцца, але сам гэты факт паказвае, што, напэўна ж, людзі, якія даносяць інфармацыю прафесійна і па службовых абавязках, скажем так, і яны гэтай справай сваёй займаюцца. Но я ж не думаю, што вось раптам Александр Лукашенко пачаў пра гэта казаць, таму што там прайшло некалькі эфіраў, ці то на Еўрарадыё, ці яшчэ недзе, ці там нейкія чарговыя экспертныя сеткі, якія ў большасці сваёй складаюцца з людзей, які прафесійна проста нават не маюць кампетэнцыю дзеля таго, каб працаваць з гэтымі тэмамі. Нешта там недзе сказалі, нешта напісалі ў Фейсбуку, і вось раптам тут, бачыш, кіраўнік дзяржавы звярнуў на гэтую увагу, і ўсё гэта так перакруцілася, што цяпер мы жывем у новым свеце. Так што, бок, я просто кожны раз падкрэсліваю тое, што я так падкрэсліваю, што кожны мусіць займацца прафесійна тымі справамі, якімі займаецца, а не хайпаваць на тэмах, якія ці то папулярныя, ці то даюць магчымасць доступу да нейкіх рэсурсаў людзям, якія, зноў жа, падкрэслю, часам прафесійна проста не падрыхтаваныя, каб з гэтымі тэмамі працаваць. Але тым не менш, вось вы ўсё ж такі чалавек прафесійны, глядзіце ўсё, што робіцца за межамі Беларусі ў дачыненні да Беларусі, як з усходу, так і з захаду. От з усходу цікавасць, і спробы неяк маніпуляцыі, дэзінфармацыі, іх стала больш, менш, ці на тым жа ўзроўні? Непасрэдна пытаннямі вось гэтымі інфармацыйных маніпуляцый я-то не займаюсь, таму таксама ніякі не прафесіянал у гэтых тэмах. І я не адсочваю дынаміку, таму нейкіх ацэнак мне канкрэтных даваць цяжка. Я проста добра ведаю, разумею, што любая краіна, калі яна слабая, яна заўсёды становіцца аб'ектам рознага кшталту уплываў, ці то нейкіх там сілавых, ці то вось такіх інфармацыйных з боку іншых гульцоў. І тым больш з боку гульцоў такіх, які вось на гэты інструментарый сваёй знешняй палітыкі робяць нейкую стаўку. Відавочна, што Расія не мае тых магчымасцяў і тых рэсурсаў, якія маюць, там, скажем, нейкія больш эканамічна моцныя краіны, і таму мы бачым уже не першы год, што па вось гэтых прычынах яны робяць стаўку вось на такія, як нехта кажа, там, асіметрычныя метады ўздзеянняў і прасоўвання сваіх інтарэсаў. І таму няма проста ніякага ні сакрэту, ні сюрпрызу, ні нечаканасці, што, канешне, у Расіі, калі, можа, не Крэмль, я дакладна не маю інфармацыі пра то, каб казаць, што нейкія там інструкцыі з Крэмлю прыходзяць. Але ж шмат якія іншыя гульцы займаюцца гэтым, займаліся і будуць займацца. То бок, няма ніякіх здесь сумневаў. І я думаю, дарэчы, не толькі ў Расіі, з іншых краінаў так ці інакш пэўныя такія рэчы могуць сыходзіць. Але ж няма ніякіх сумневаў, што нехта з гэтым гуляецца і будзе гуляцца далей. Евген, давайте да, можа быть, таких знешнепалітычных наступстваў у выніку таго, што той палітычнай сітуацыі, той рэакцыі улады на палітычную сітуацыю, якая ў нас адбываецца. І ўвогуле дзеянні ўлады. Калі мы ўжо зараз закранулі гэты усходні накірунак, гаворым пра рыторыку, скажем, з боку тых же самых дзяржаўных СМІ, пра тое, што вот
расійскі кандыдат у нас ёсць, спроба там паўплываць на беларускія выбары з боку России. Мы зараз не кажам Крамля ці не Крамля, можа там алігархі якія-нибудь задзейнічаны па ўласнай ініцыятыве. Тым не менш, вось уся гэтая сітуацыя з нейкім напружанасцю росту з уладамі России вакол Белгазпромбанка, як это можа змяніць стасункі паміж Беларусью і Россией? Стасункі паміж Беларусі і Россией, яны, як мне падаецца, змяняюцца і будуць змяняцца нават вось нягледзячы на тое, што адбываецца падчас гэтай выбарчай кампаніі, і у тым ліку вось прыватныя нейкія такія рэчы, пра якія мы зараз размаўляем там з Белгазпромбанкам і іншым. Мы ўжо, напэўна, другі ці трэці год пішам пра тое, што проста ёсць аб'ектыўныя падставы дзеля таго, каб пераглядаць гэтыя адносіны. І пытанне фактычна ў тым, ці яны будуць пераглядацца больш так як бы ў камфортным рэжыме, каб не ствараць дадатковых нейкіх канфліктных сітуацый, ці наадварот гэта ўсё будзе весці да дадатковай эскалацыі напружанасці. Пакуль, на жаль, хутчэй рэалізоўваецца другі варыянт. Так вось, якія гэтыя аб'ектыўныя падставы, калі вельмі коротка, то ўсе мы памятаем, што недзе у сярэдзіне 90-х гадоў была заключаная вось такая стратэгічная, як яе называюць, сделка паміж Беларусі і Россией. І калі крышачку спрашчаць, то яна заключалася ў тым, што Беларусь як бы прадстаўляе сваю такую геапалітычную лаяльнасць у абмен на шэраг эканамічных бонусаў, якія сыходзяць з такіх вось шчыльных стасункаў з Россией. Ну, гэта ў першую чаргу доступ да расійскага рынку, які не абмежаваны непасрэднымі дзяржаўнымі межамі, гэта магчымасці набываць па больш танных коштах нафту і газ, і гэта доступ таксама да крэдытных рэсурсаў. Так вось, недзе да сярэдзіны 2000-х гадоў гэтая сделка, яна мела абсалютны сэнс для абодвух бакоў. Задавальняла гэтыя бакі цалкам, таму што Захад, не Захад, Россия ў той момант знаходзілася заўсёды ў куды лепшых стасунках з Захадам, чым Беларусь. І ў Беларусі не было ніякай небяспекі, што яна як бы паміж сваёй волі апынецца нейкай ахвярай вось гэтых геапалітычных разборак паміж Россией і Захадам. Але ж вось пасля 2008 года у меншай ступені і ўж вельмі канцэнтравана пасля 2014 года мы побачылі, што пачаўся вось гэты працэс эскалацыі геапалітычных адносінаў паміж Россией і Захадам. І ў гэтых умовах Беларусь просто па аб'ектыўных прычынах не можа безумоўна неяк прадстаўляць сваю геапалітычную лаяльнасць Россией, таму што яна аўтаматычна рызыкуе быць уцягнутай у разборкі, дзе яна нават не зможа нічога сказаць, а просто аўтаматычна стане часткай гэтых разборак і першай ахвярай, калі, не дай Божа, яны выйдуць на нейкі такі сур'ёзны ўзровень з прымяненнем тым ліку вайсковых нейкіх захадаў. Вось, і таму для Беларусі гэта такі стоп-сігнал, што трэба нешта рабіць дзеля таго, каб як мінімум мінімізаваць гэтую напружанасць, а дзеля таго, каб яе мінімізаваць, вось Беларусі займала апошнія гады гэтую пазіцыю, як мы яе называем, сітуацыйнага нейтралітэту. Але для Россиі ва ўмовах, калі узрастае вось гэта напружанасць з Захадам і шмат якія іншыя рызыкі растуць, гэта становіцца ўсё больш непрымальна. І любыя дзеянні Беларусі, якія меншыя за татальную такую падтрымку, яны ўжо выглядаюць шмат для каго як там непрывабныя паводзіны і гэтак далей. Усе гэтыя галасы мы чуем пра тое, што Беларусь ненадзейны саюзнік і гэтак далей. І таму вось гэта ўсё пачынае просто накопліваць праблемы і падказвае нам, што трэба пераглядаць адносіны. Так што яшчэ раз вось вяртаючыся да першапачатковага пытання, тут па-за межамі таго, што адбываецца ў гэтай выбары, ёсць падставы дзеля таго, каб змяняліся гэтыя адносіны, але ж галоўнае такое практычнае пытанне, ці гэта можна зрабіць неяк так больш камфортна, спакойна, ці гэта ўсё ж такі прывядзе да яшчэ большага ўзрастання канфлікту. І пакуль што мы, на вялікі жаль, бачым другі сцэнар, у тым ліку вось і падзеі гэтай выбарчай кампаніі таксама на гэта ўказваюць. Ну вось вы кажаце, што пакуль што, на жаль, мы бачым узрастання гэтага канфлікта, напружання і гэтак далей. Я не далей, як сёння прачытаў матэрыял, там размову з не на ноч будзе ўзгаданы Гіркін, з якога і пачалася ўся эскалацыя канфлікта, можна сказаць, на Донбасе. І вось ён заявіў буквально наступнае, што без Мінска, Віцебска і гэтак далей, там Оршы, Россия не уяўляе сабе вот как бы там далейшае існаванне. І адпаведна ўзнікаюць такія падазрэнні. Безумоўна, Гіркін зараз не тая персона,
да якой асабліва з аднаго боку варта было б прыслухоўвацца, а з другого боку, можа быць, яго выкарыстоўваюць для прамацвання глебы, калі ён робіць такія заявы. Я да таго, што наколькі ўсё ж такі вы бачыце вялікую рызыку ў тым, што гэтая канфліктнасць паміж Мінскам і Масквой дойдзе да магчымага сілавога варыянту. Пакуль я думаю, што менавіта такая рызыка невялікая. Хутчэй, як я ўжо казаў на пачатку нашай размовы, велізарная і галоўная рызыка ў тым, што калі мы будзем падрываць сябе ізнутры, то, як вось казаў калісьці Лукашенко, калі ішоў у 94-м годзе да ўлады унутрапалітычна, што ўлада валялася ў нагах. Вось калі мы будзем падрываць нашу краіну ізнутры, то яна у пэўны момант пачне валяцца таксама ў нагах у міжнародных дачыненнях. І ў тых нагах, як бы зразумела, бліжэйшых да яе, да, то бок у тым ліку Расіі. Тады уж можам не сумнявацца, што тая ж Расія ці іншыя краіны будуць дзейнічаць тут не з улікам нашых інтарэсаў як незалежнай краіны, а з улікам сваіх інтарэсаў. І нават не ставячы ніякі сцяг, як я казаў, але знойдуць магчымасць для таго, каб такім чынам абмежаваць магчымасць Беларусі жыць незалежна, што ў прынцыпе гэта будзе сінанімічна страце незалежнасці. Але што тычыцца такіх вайсковых варыянтаў, я ўсё ж таки думаю, што агулам сітуацыя, якая зараз складваецца у тым ліку рэгіянальна, у тым ліку вось на фоне непазбежнага ўзрастання такой больш маштабнай геапалітычнай напружанасці паміж Злучанымі Штатамі і Кітаем, усё гэта наадварот дае дадатковыя магчымасці для Беларусі пазбегнуць вось менавіта такіх вайсковых варыянтаў. Ну і што тычыцца Гіркіна, зразумела, што, як вы і сказалі, ён там далёкі ад калідора ўлады, але я хочу сказаць пра іншае, што гэтыя ж погляды для нас з вами не з'яўляюцца навінкай, правильно? Тое, што гэта кажа Гіркін, ён і раней шмат што казаў, але ж там ёсць вялікая колькасць у Расіі іншых людзей, якія прыблізна гэта што кажуць, але ёсць і людзі, якія больш, скажем так, менш ідэалагізаваныя, больш прагматычныя. Гэта таксама дае магчымасць з імі прафесійна працаваць, але яшчэ раз падкрэсліваю, толькі ў тым выпадку, калі краіна сама па сабе будзе здольная вось гэтую нармальную дзяржаўную сваю палітыку ажыццяўляць і будзе абапірацца на пэўную кансалідуючую моц ізнутры. Евген, можа быць, не зусім да вас пытанне, але ўсё ж таки тут у нас даволі шмат каментараў і дадзім слова. Вось чалавек Міхал Літвін пытаецца, вот ваше меркаванне, можа быць, чаму рэжым Лукашэнкі асабіста ён ад самага пачатку толькі і робіць тое, каб Беларусь была слабой і ўражлівай найперш перад Расіяй? Што гэта за незалежная палітыка? Вот все ж таки знешне палітычнае пытанне з аднаго боку. Вы як чалавек, які займаецца знешняй палітыкай, можа быць, сваё меркаванне вы выкажаце на гэты конт? На конт давайте удакладнім, чаго ўсё ж таки. Так што гэта за незалежная палітыка такая, якая вот все ж таки, што Беларусь такая уражлівая па выніку такой палітыкі перад Расіяй? Тут заўсёды цяжка адказваць на такія пытанні, таму што вось я таму і папрасіў удакладніць, таму што не зусім зразумела, што менавіта маецца на ўвазе, асабліва калі мы гаворым пра знешнюю палітыку. Як я ўжо неаднойчы падчас нашай сённяшняй размовы сказаў, мне падаецца, што велізарная праблема нашай краіны ў тым, што у нас унутраны ёсць канфлікт, які шмат кім увогуле не прызнаецца, але ён ёсць, і ён падрывае гэту краіну, і тым ліку ён так ці інакш тычыцца пытанняў такіх як беларуская мова, там беларускія сімвалы і гэтак далей. То бок тое, што звычайна лічыцца нейкай такой кансалідуючай падставай для унутранай нацыянальнай ідэнтычнасці. І гэта адно відавочнае пытанне, з ім нешта трэба рабіць. Я не лічу, што тут вось толькі ёсць такі просты адказ, што, так бы мовіць, вось тая ўлада, якая ў нас ёсць і была апошнія 26 год, вось яна усім вінаватая, і трэба пазбавіцца ад канкрэтных людзей, і тут раптам у нас з вами такі, ведаеце, нацыянальны рай проста адбудзецца, і ўсе праблемы самі сабой вырашацца. То бок гэта адзін бок пытанняў, я думаю, што немагчыма іх не прызнаваць, і трэба шукаць, сапраўды, нейкія сур'ёзныя рашэнні, а не проста вось кшталту там адзін вінаваты, а ўсе іншыя д'Артаньяны. А іншы бок, што тычыцца непасрэдна знешняй палітыкі, мне падаецца, што вось тое, што мы назіраем у знешняй палітыцы, прынамсі, пасля 2013-2014 года, а я б нават казаў, што і раней, яно больш-менш адпавядае тым патрэбам аб'ектыўным, якія ёсць у краіны.
конечно, ёсць розныя прыхільнікі там большай, скажем, інтэграцыі ў еўразійскую прастору, хтосьці наадварот бачыць Беларусь як неад'емную частку таго ж еўрапейскага саюзу. Гэта у чымсьці пытанне нават густаў, але вось калі мы робім нейкі такі проста узважаны прафесійны аналіз, то падкрэслю, я думаю, што тое, што мы назіралі апошнія гады, больш-менш адпавядае патрэбам краіны. Іншая справа, што чым больш у нас рэсурсаў, вось я казаў пра ўнутраныя рэсурсы, да, на якія можа абаперціся, ёсць іншага кшталту рэсурсы, ёсць і тыя рэсурсы, якія падвышаюць больш шырока, у большай ступені нашай міжнароднай магчымасці, той калідор магчымасцяў, які перад намі існуе. Над усім гэтым трэба працаваць, і я не думаю, што тут увогуле ёсць нейкі такі цудадзейны рэцэпт, як гэтага ўсяго дасягнуць. Як паказвае досвед шматлікіх краінаў, якія да нас падобныя ў такім структурным плане, як кажуць навукоўцы, то бок у плане вось тых аб'ектыўных умоваў, у якіх існуе краіна, з улікам таго, што мы маленькая краіна ў катэгорыях міжнародных адносінаў, і што мы знаходзімся вось у такім геапалітычным памежжы, ну то, зноў ж такі, галоўны урок і досвед усіх іншых краінаў, як паспяховых, так і не вельмі паспяховых, у тым, што тут не можа быць нейкай такой, ведаеце, стратэгіі, якая раз і назаўжды вырашыць усе пытанні. А адказ у тым, што кожны дзень абсалютна вось узважаны прафесійна, кожны чалавек на сваім месцы, у тым ліку адказваючы за знешнюю палітыку, мусіць гэтую сваю працу рабіць. І гэта такі бясконцы бой, калі хочаце. Яго можна выйграць толькі калі ў яго уступаць і быць да яго гатова. Евген, давайте, каб завершыць вось гэтую, можа быць, тэму пакуль што унутранае. Вы не адзін раз сказалі пра тое, што нельга падрываць знутры, то есть, что вот у нас есть, это вот консолидацию, там, внутренние ресурсы и так далее. И вот у нас так само удакладняюць, подрывать, не подрывать знутры паводле вас. Это что означае? Вот тым, кто, может быть, зараз выступае за мирные перамены, за змену ўлады, маўчаць, забыцца на гэтае? На вялікі жаль, я баюся, што цяпер ужо позна. Вось тое, што я казаў на пачатку красавіка, здаецца, гэта было. Мне здаецца, гэты шанец як бы быў страчаны, і таму зараз застаецца ва ўмовах гэтай прэзідэнцкай кампаніі в пэўнай ступені толькі спадзявацца, што ўсё будзе неяк не зусім ужо развівацца па найгоршым сцэнары. Ну і, канешне, таксама спадзявацца, што і ўлады ўсё ж такі будуць паводзіць сябе больш стрымана, чым так, як яны могуць, і так, як нехта сярод уладаў хацеў бы больш жорстка дзейнічаць. Але агулам гэта, я ж нават у тым артыкуле я не пісаў пра нейкую, калі вы звярнулі ўвагу, там канкрэтную праграму дзеянняў. Я проста як бы прынцыповае пытанне хацеў паставіць і асвятліць. Нам трэба прыйсці да высновы, ці мы пагаджаемся вот з гэтым тэзісам, які я высоўваю, што адзіны рэсурс, на які можна абапірацца Беларусь дзеля таго, каб прасоўваць свае нацыянальныя інтарэсы, гэта ўнутранае паяднанне. Ці мы не пагаджаемся з гэтым? Калі мы не пагаджаемся, ну тады трэба забыцца, і нават увогуле не разумею, чаму столькі ўвагі тады да таго ж майго артыкулу. Калі ж мы ўсё ж такі з гэтым пагаджаемся, то тады, пасля таго, як мы пагадзімся, ну, ведаеце, праблему спачатку трэба прызнаць, а потым ужо думаць, як шукаць гэтыя рашэнні. Таму вось, калі мы прызнаем, што праблема існуе, ну тады трэба неяк паступова шукаць гэтыя адказы. То бок заўсёды ёсць няма невырашальных праблемаў, калі ёсць жаданне іх вырашыць. Вось хутчэй пра гэта. Я разумею, што гэта можа крыху так абстрактна і філасофскі, но мне падаецца, што наша грамадства ў такім стане, што нават на такое пытанне мы пакуль на вялікі жаль не ў стане адказаць. Ну а цяпер я нікога не заклікаю ні да якіх дзеянняў, я кажу, мне насамрэч вельмі непрыемна гэта прызнаваць, але падаецца, ну уже позна вось у гэтых варунках пра нешта думаць. Такое вось глобальна. Що ж таки глобальныя пытанні ёсць, і яны зараз на заходнім накірунку. Пасля затрымання Сергея Ціхановскага, пасля ўсіх і яго паплечнікаў адразу прагучалі з захаду ад асобных палітыкаў, чыноўнікаў еўрасаюзаўскіх такія словы пра тое, што, можа быць, варта было б увесці нейкія новыя, там, ці вярнуць старыя санкцыі ў дачыненні да афіцыйнага Мінска. З таго часу змянілася неяк сітуацыя, і ўвогуле як зараз на захадзе рэагуюць на
новыя дзеянні, там затрыманне іншых людзей. Вось вядома, што затрымана, скажем, сябра ініцыятыўнай групы Віктора Бабарыкі, знаходіцца ў СІЗА КДБ, знікаюць іншыя нейкія актывісты. Сёння вось стала вядома пра пагрозы на адрас Святланы Ціхановскай, яна ўжо зараз такое вырашае пытанне, каб зняцца з выбараў. Я ведаю, што у вас все ж таки перыядычна адбываюцца кансультацыі з вашымі заходнімі калегамі. Якое стаўленне, якія настроі на Захадзе да сітуацыі ў Беларусі? Настроі такія нявызначаныя, я бы, напэўна, так сказаў. Бок усе чакаюць, што надалей будзе адбывацца. Гэта не значыць, на вялікі жаль, што ўсе з вялікай цікавасцю і увагай сочаць за тым, што зараз тут адбываецца. Таму што, па-першае, ўсё ж такі Беларусь застаецца хутчэй на перыферыі увагі, прынамсі там у еўрапейскім звязе, на Захадзе агулам. Ну і па-другое, проста мы зараз апынуліся ў сітуацыі, калі, зразумела, усе вымушаны займацца іншымі пытаннямі. Пандэмія і эканамічныя наступствы для кожнай краіны. Хаця, калі казаць так больш, калі хочаце, у доўгую, то, канешне, вось у параўнанні, напрыклад, з 2010-м, пачаткам 2011 года, калі вось тады вялікая хваля гэтых санкцый увадзілася на падставе таго, што адбылося ў снежні 2010 года, то, напэўна, шмат якія змены адбыліся. Па-першае, у такім двухбаковым рэчышчы, калі мы глядзім, напрыклад, на адносіны Беларусі і Еўрапейскага звязу, ну, ўсё ж такі крыху больш людзей пачалі цікавіцца Беларусю. Гэта было звязана з рэгіянальнай сітуацыяй у першую чаргу і той пазіцыяй, якая Беларусі была занятая, таму што гэтая пазіцыя, яна сапраўды ўсё ж такі падвышала тое, што называецца рэгіянальнай стабільнасцю і бяспекай. І крышачку больш людзей, як дыпламатаў, гэтакі палітыкаў, такі экспертаў сюды прыехалі за апошнія гады і побачылі як бы на ўласныя вочы краіну. І гэта важна ў тым сэнсе, што санкцыі агулам гэта, ну, я б так сказаў, і я ведаю, што вялікая колькасць экспертаў са мной пагадзіліся, гэта сінанімічна адсутнасці палітыкі ці стратэгіі. То бок заўсёды прасцей за ўсё ўвесці санкцыі. Вось менавіта гэта ж, дарэчы, адбывалася у дачыненні да Беларусі ўсе гэтыя гады, таму што, ну, просто было прасцей увесці санкцыі, чым займацца там нейкімі нюансамі, якіх тым больш, што ніхто не ведаў. Вагі ў Беларусі ніякай не было, а тут яны глядзелі проста на паводзіны беларускіх уладаў, якія з пункту гледжання шараговых еўрапейскіх там палітыкаў і дыпламатаў выглядалі неяк незразумелымі. Ну, і таму вось у такім рэчышчы, што хай так і будзе, вось гэта ўсё рабілася, а ніякіх эмпірычных дадзеных, якія паказвалі, што санкцыі прыводзілі да паляпшэння сітуацыі тут у Беларусі ўнутрана, ніколі не было. Наадварот, я б сказаў, што былі адваротныя паказчыкі. Так што крышачку гэта змянілася, і таму, напэўна, крышачку менш схільныя людзі будуць, я маю на увазе там канкрэтныя дыпламаты, якія раюць сваім палітыкам і decision-мейкерам, што рабіць з Беларусі. Крышачку менш яны будуць ўсё ж такі схільныя да вось такіх вось захадаў. Ну і другое, яшчэ больш важна, мы жывем у час, калі адбываецца вось тое, што называецца трансфармацыяй сістэмы міжнародных адносінаў. У самым простым такім тлумачэнні гэта азначае, што падвышаецца просто тотальная такая нявызначанасць. Ніхто не разумее, што будзе далей, таму што перастаюць працаваць тыя правілы, тыя інстытуты, якія вызначалі нейкія рамкі міжнародных адносінаў раней. І гэта перад кожнай абсалютна краінай ставіць велізарныя пытанні пра яе будучыню. Якім чынам шукаць магчымасці, каб прасоўваць свае інтарэсы і як бы стратэгічна сябе захоўваць ад вось гэтай нявызначанасці. І ў гэтых варунках таксама, хутчэй за ўсё ж такі меншая колькасць людзей будзе схільная ў такім чорна-белым абсалютным святле разглядаць пытанні, а ўсё ж такі крыху больш думаць пра то, якія непасрэдныя наступствы тыя ці іншыя рашэнні могуць мець для іх, у тым ліку ў сферы бяспекі, і гэта ў пэўнай ступені таксама можа сведчыць пра тое, што схільнасці да таго, каб хутка тут уводзіць проста санкцыі, вось так вось рукой махаць на Беларусь, будзе менш. Але самае апошняе, што я тут скажу, гэта ўсё ж такі не значыць, што і не трэба чакаць ніякай рэакцыі. Ну, па-першае, калі тут адбудзецца нешта жахлівае, то рэакцыя будзе ўсё ж такі жорсткая. Мы ўсё ж такі пакуль знаходзімся вось у такой парадыгме, калі Еўрапейскі Саюз мусіць адказваць нават на такія пытанні правоў чалавека, нягледзячы на тое, што ён аб'явіў сябе упершыню за шмат якіх гады Еўракамісія аб'явіла сябе геапалітычнай. Я прыгадваю некалькі год таму сказаць у Брусэлі пра геапалітыку, но гэта было амаль што матам вылаецца, а цяпер вось ужо і так кажуць. Вось. Ну і плюс
все ж таки ёсць вялікая такая бюрократычная логіка, і часам людзі разумеюць нешта, нейкія аргументы і хацелі б гэтыя аргументы прасоўваць, але калі яны апынаюцца на бюрократычных пазіцыях, яны просто не маюць нейкіх магчымасцяў, як дзейнічаць згодна з тым, што было напісана ў нейкіх там паперах 2-3 гады таму, і гэта таксама можа падштурхоўваць іх да таго, каб вяртацца да вось гэтай санкцыйнай рыторыкі. Атрымліваецца так, с аднаго боку папярэднія санкцыі показалі, што ніякіх зменаў яны не даюць, не прыводзяць ні да якіх зменаў. З другога боку атрымліваецца так, што ёсць свае праблемы ў Еўрасаюза на сёння гэта пандэмія каранавіруса, з трэцяга боку пагроза незалежнасці Беларусі, з чацвёртага боку мы па-ранейшаму, ну, нібыта такая выспа рэгіянальнай бяспекі, гаранты яе, і прымаючы, асэнсоўваючы ўсё гэта, еўрапейскія палітыкі на самым версе яшчэ шмат падумаюць, перш чым прымуць рашэнне ці не прымуць рашэнне там аб увядзенні нейкіх санкцый дадатковых. Так, я думаю, што прыблізна гэта вось правільны аналіз. Адзінае, што трэба не дапусціць, каб тут адбываліся зусім ужо жахлівыя нейкія падзеі, таму што, ну, тады наўрад ці нават еўрапейскіх палітыкаў, якія хацелі вось быць больш уважлівымі, будзе магчымасць стрымаць тых, хто будзе патрабаваць санкцыі і гэтак далей. Не дапусціць, ад каго гэта залежыць? Вот што мы з вами можам зрабіць? Ну, я кажу, што... Хто павінен што зрабіць? Так усім павінны зрабіць. Ну, вось, хаця я ўжо сказаў, што магчымасці галоўныя такія ўжо, напэўна, немагчыма рэалізаваць, таму што мы ўжо увайшлі вось у гэтую эскалацыйную спіраль. І зразумела, што цяпер уже галоўная ўвага да таго, што будзе рабіць дзяржава. І менавіта ад дзеянняў дзяржавы будзе залежыць і рэакцыя, якая прыйдзе з захаду, у прыватнасці ад Еўрапейскага Саюзу. Але, ну, напэўна, і канкрэтныя людзі таксама ж будзем глядзець, як будзе развівацца падзеі, якія там будуць ідэі перад ці пасля 9 жніўня, але, ну, конечно, і канкрэтныя людзі могуць сябе паводзіць больш правакацыйна ці менш правакацыйна. Гэта абсалютна відавочна. І тут же гаворка не ідзе пра тое, што мы тут маральны бок абмяркоўваем, да? Не, на вялікі жаль, няма вось гэтых лёгкіх тэмаў, калі ёсць з аднаго боку ўсё чорна, з іншага ўсё белае. У цэнтры ўвагі, прынамсі маёй, гэта, так бы мовіць, пафасна скажу, будучае гэтай дзяржавы. І вось мне падабаецца, як той же Юрый Дракахрус пракаментаваў там і мой артыкул, і далейшыя спрэчкі, якія былі. Ён нагадаў, што калі існавала Рэч Паспалітая, то таксама там, напэўна, тыя людзі, якія давялі гэтую краіну да таго, што яна была падзеленая проста паміж 3 іншымі дзяржавамі, яны мелі вялікую колькасць адзін да аднаго прэтэнзіяў, і кожны з іх, я ўпэўнены, меў рацыю і мог выкласці нам лепей, чым там ці Лукашенко выкладае сёння, ці нейкія прадстаўнікі апазіцыі, чаму яны ненавідзяць і гатовы ісці да канца там у барацьбе адзін з адным. Але ў выніку мы пабачылі, да чаго гэта прывяло. Гістарычна, на вялікі жаль, ніхто не ўспомніць пра пэўныя такія вось асабістыя прэтэнзіі, а гістарычна ўсе проста будуць бачыць, што здарыцца ці не здарыцца з краінай. Ну і на завяршэнне, ўсё ж таки лічым, што санкцыі, калі не будзе ніякіх чагосьці там страшнага уведзеныя наўрад ці будуць, тым не менш, ці будзе ўсё ж таки па выніку гэтай выбарчай кампаніі пахаладанне паміж Беларусю і калектыўным захадам, і да чаго гэтае пахаладанне можа прывесці, якія страты знешнепалітычныя, а можа і знешнеэканамічныя нам прынесці? Пакуль цяжка казаць. Як бы мы пра гэта і разважалі зараз, што трэба дачакацца таго, што адбудзецца ці не адбудзецца, і тады ўжо будзе больш зразумела. Але могуць быць самыя розныя наступствы, ад такіх найбольш трагічных, калі зноў будзе адрубленая вось гэты заходні вектар, хаця як мы вызначыліся, што хутчэй за ўсё такога не адбудзецца, але ўсё магчыма выключаць на 100% я б не стаў. І могуць быць проста такія больш лагодныя нейкія рэчы, якія тым не менш таксама знізяць надалей магчымасці Беларусі вось маневрировать, калі хочаце, у знешняй палітыцы, а гэта адбіваецца таксама на магчымасцях эканамічных. Таксама заўсёды ёсць пытанне даверу паміж афіцыйным Мінскам і захадам рознымі заходнімі сталіцамі. Прытым праблема даверу як тут у Мінску, так і у тых сталіцах, і хутчэй за ўсё
гэтая кампанія не дапаможа неяк дадаць гэтага даверу, но гэта зноў ж таки это все будзе адбівацца на тым, што поле нашага знешнепалітычнага манёўру будзе толькі звужацца, і гэта значыць, што калі будзе нарастаць адначасова супрацьстаянне паміж Расіяй і Захадам, ну то ў Расіі будзе больш як бы імпульсаў і магчымасцяў таксама навязваць нам нейкія такія рэчы, якія зусім не абавязкова у нашых інтарэсах. Дзякуй вялікі. Ну, будзем спадзявацца, што ўсім хопіць розуму не даводзіць сітуацыю канфліктную да сітуацыі крывавай, і паразуменне будзе знойдзена. Дзякуй вялікі. Евген Прыгерман быў з намі на сувязі. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Ефрамова. Зміцер Лукашук працаваў для вас у эфіры. Да сустрэчы.